Аляксандр Дзюма. Тры мушкецёры. Частка першая. Раздзел 6. Яго вялікасць кароль Людовік XIII. Гэта справа нарабіла шмат шуму. Спадар дэ Трэвіль публічна адчытаў сваіх мушкецёраў і павіншаваў іх сам-насам. Але паколькі нельга было губляць часу, каб здабыць ласку караля, спадар дэ Трэвіль паспяшаўся з'явіцца ў Лувр. Было ўжо занадта позна. Людовік, ён жа Луі, быў сам-насам з кардыналам, і спадару дэ Трэвілю паведамілі, што кароль заняты і не можа прыняць яго ў дадзены момант. Увечары спадару дэ Трэвілю давялося прысутнічаць за гульнявым сталом караля. Кароль выйграваў, а паколькі ён быў вельмі скупы, то знаходзіўся ў выдатным настроі. Здалёк заўважыўшы спадара дэ Трэвіля, ён сказаў: «Падыдзіце сюды, спадар капітан, падыдзіце сюды, каб я мог на вас парычаць. Ці вядома вам, што яго праасвяшчэнства зноў падаў скаргу на вашых мушкецёраў і з такім пачуццём, што сёння ўвечары яго праасвяшчэнству стала дрэнна. Ах, гэтыя вашы мушкецёры сапраўдныя д'яблы, годныя быць павешанымі». «Не, пане», — адказаў Трэвіль, які з першага погляду зразумеў, як усё павернецца. Наадварот, яны добрыя, лагодныя, як ягняты, і ў іх ёсць толькі адно жаданне. Я буду іх парушыцелем. А гэта значыць, што іх мячы могуць пакідаць ножны толькі на службе вашай вялікасці. Але што ім застаецца рабіць? Гвардзейцы спадара кардынала вечна шукаюць з імі сваркі, і нават дзеля гонару корпуса бедныя маладыя людзі вымушаныя абараняцца. «Паслухайце спадара дэ Трэвіля», — сказаў кароль. «Паслухайце яго. Ці не здаецца вам, што ён кажа аб рэлігійнай суполцы? Па праўдзе кажучы, мой дарагі капітан, я вельмі хачу пазбавіць вас пасады і перадаць яе мадэмуазэль дэ Шамера, якой я абяцаў абацтва. Але не думайце, што я паверу вам на слова. Мяне клічуць Людовік справядлівы, спадар дэ Трэвіль, і памаленьку мы ўсё ўбачым». «Ах, пане, менавіта таму, што я давяраю гэтаму правасуддзю, я буду цярпліва і спакойна чакаць добрай волі вашай вялікасці». «Пачакайце, спадар, пачакайце», — сказаў кароль. «Я вас доўга не затрымаю». Шчасце ў гульні да гэтага часу пачало здраджваць каралю. Ён стаў прайграваць і быў не супраць, ды даруюць нам такі выраз, увільнуць. Праз некалькі хвілін кароль падняўся і, хаваючы ў кішэню грошы, якія ляжалі перад ім на стале, і амаль цалкам выграныя ім, сказаў: «Лав'е-віль, займі маё месца. Я павінен пагаварыць з спадаром дэ Трэвілем па важнай справе. Ах, мне было 80 луідораў. Запішыце тую ж суму, каб тым, хто прайграў, няма на што было скардзіцца. Справядлівасць вышэй за ўсё». Затым, павярнуўшыся да спадара дэ Трэвіля і падышоўшы з ім да аконнай нішы, ён спытаў: «Такім чынам, спадар, — працягнуў ён, — вы кажаце, што гэта гвардзейцы яго правялебнасці задумалі сварку з вашымі мушкецёрамі?» «Так, пане, як заўсёды». «І як жа гэта адбылося? Давайце разбярэмся, таму што, як вам вядома, мой дарагі капітан, суддзя павінен выслухаць абодва бакі». «Божа мой, як мага больш простым і натуральным чынам. Трое маіх лепшых салдат, якіх ваша вялікасць ведае па імёнах, чыю адданасць вы не раз ацэньвалі, і якія, адважыўся запэўніць караля, прымаюць яго службу блізка да сэрца. Трое маіх лепшых салдат, Атос, Партос і Араміс, вырашылі прыемна правесці час з маладым чалавекам з Гасконі, якога я прадставіў ім у тую ж раніцу. Вечарына павінна была адбыцца ў Луі Сен-Жермен. Я мяркую, і яны дамовіліся сустрэцца ў Карам-дэ-Шо, калі ім перашкодзілі дэ Жусак, Каюзак, Бекара і двое іншых гвардзейцаў, якія, вядома ж, не адправіліся б туды ў такой шматлікай кампаніі без якога-небудзь злого намеру супраць эдыктаў». «Ах, ах, вы прымушаеце мяне так думаць», — сказаў кароль. «Без сумневу, яны адправіліся туды, каб змагацца на дуэлі самім. Я не абвінавачваю іх, пане, але падаю ваша вялікасці самому судзіць, што маглі рабіць 5 ўзброеных людзей у такім пустэльным месцы, як наваколле кармеліцкага манастыра». «Так, вы маеце рацыю, Трэвіль, вы маеце рацыю». Затым, убачыўшы маіх мушкецёраў, яны змянілі сваё меркаванне і змянілі сваю асабістую ненавісць на ненавісць партыйную, бо ваша вялікасць не можа не ведаць,
што мушкецёры, якія належаць каралю і нікому, акрамя караля, з'яўляюцца натуральнымі ворагамі гвардзейцаў, якія належаць кардыналу. Так, Трэвіль, так, сказаў кароль сумным тонам. І паверце мне, гэта вельмі сумна. Бачыць у Францыі дзве партыі, двух варагуючых абаронцаў каралеўскай сям'і. Але ўсяму гэтаму прыйдзе канец, Трэвіль, прыйдзе канец. А вы кажаце, што гвардзейцы шукалі паратунку? Я кажу, што, верагодна, так усё і было, але я не стану гэтым клясціся, пане. Вы ведаеце, як цяжка дакапацца да ісціны. І калі толькі чалавек не надзелены такім выдатным нюхам, які мае Людовік XIII, празваны справядлівым. Вы маеце рацыю, Трэвіль, але яны былі не адны, вашы мушкецёры. З імі быў юнак? Так, пане, і адзін паранены. Так што трое каралеўскіх мушкецёраў, адзін з якіх быў паранены, і юнак, не толькі выстаялі супраць 5 самых грозных гвардзейцаў кардынала, але і паклалі 4 з іх на зямлю. Ды гэта ж перамога! — усклікнуў кароль, увесь зяючы. Поўная перамога! Так, пане, такая ж поўная, як і ў бітве на мосце Сэ. 4 мужчын, адзін з якіх паранены, і яшчэ адзін з іх юнак, кажаце вы. Чалавек, якога нельга назваць маладым, але які, аднак, паводзіў сябе ў гэтым выпадку так цудоўна, што я вазьму на сябе смеласць рэкамендаваць яго вашай вялікасці. Яго імя? Д'Артаньян, пане. Ён сын аднаго з маіх найстарэйшых сяброў, сын чалавека, які служыў падчас рэлігійнай вайны пры каралі, слаўнай памяці вашым бацьку. І вы кажаце, гэты малады чалавек паводзіў сябе добра? Раскажы мне як, Трэвіль, ты ж ведаеш, як я люблю апавяданні пра вайну і бітвы. І Людовік XIII, горда падкручваючы вусы, паклаў руку на сцягно. Пане, працягваў Трэвіль, як я ўжо казаў вам, спадар Д'Артаньян яшчэ зусім хлопчык. І паколькі ён не мае гонару быць мушкецёрам, ён быў апрануты як гараджанін. Гвардзейцы кардынала, заўважыўшы яго маладосць і тое, што ён не належаў да войска, прапанавалі яму выдаліцца, перш чым яны нападуць. Такім чынам, Трэвіль, перапыніў яго кароль, вы можаце ясна бачыць, што гэта яны напалі. Гэта праўда, пане, у гэтым больш не можа быць сумненняў. Яны прапанавалі яму сысці, але ён адказаў, што ў душы ён мушкецёр, цалкам адданы вашай вялікасці, і што таму ён застанецца з панамі мушкецёрамі. Адважны малады чалавек, прамарматаў кароль. Што ж, ён сапраўды застаўся з імі, і ў асобе вашай вялікасці ён такі надзейны абаронца, што менавіта ён нанёс жусаку страшны ўдар шпагай, які так раззлаваў кардынала. Той, хто параніў жусака? — усклікнуў кароль. Ён, хлапчук! Трэвіль, гэта немагчыма. Я маю гонар паведаміць пра гэта вашай вялікасці. Жусак, адзін з лепшых фехтавальшчыкаў каралеўства. Што ж, пане, гэтым разам ён знайшоў свайго пераможцу. Я ўбачуся з гэтым маладым чалавекам, Трэвіль, я ўбачуся з ім, і калі можна што-небудзь зрабіць, мы зоймемся гэтай справай. Калі ваша вялікасць мае намер прыняць яго? Заўтра апоўдні, Трэвіль. Мне правесці яго аднаго? Не, правядзіце ўсіх 4 разам. Я хачу падзякаваць ім усім адразу. Адданыя людзі — вялікая рэдкасць, Трэвіль. Апоўдні, ваша вялікасць, мы будзем у Луўры. З малога пад'езда, Трэвіль, з малога пад'езда. Кардыналу не трэба ведаць. Так, пане. Вы разумееце, Трэвіль, эдыкт ёсць эдыкт. Урэшце, біцца забаронена. Але гэта сутыкненне, пане, зусім не падобна на звычайныя ўмовы дуэлі. Гэта сапраўдная бойка, і доказам таму служыць тое, што супраць 3 маіх мушкецёраў і спадара Д'Артаньяна было 5 гвардзейцаў кардынала. Гэта дакладна, — сказаў кароль. Але нічога, Трэвіль, усё роўна прыходзь праз іншую лесвіцу. Трэвіль усміхнуўся. Ён дамогся таго, што дзіця абурылася супраць свайго настаўніка. І гэта было ўжо шмат. Ён паважна схіліўся перад каралём і, выпрасіўшы яго дазволу, пайшоў. У той жа вечар 3 мушкецёрам паведамілі пра аказаны ім гонар. Паколькі яны былі даўно знаёмыя з каралём, яны не вельмі ўзрадаваліся. Але Д'Артаньян з яго гасконскім уяўленнем убачыў у гэтым сваю будучую удачу і правёў ноч у залатых марах. Да 8 гадзін раніцы ён быў ужо ў кватэры Атоса. Д'Артаньян заспеў мушкецёра апранутым і гатовым да выхаду. Паколькі да поўдня заставалася ўсяго некалькі хвілін, ён запрасіў Партоса і Араміса пагуляць у мяч на пляцоўцы, размешчанай непадалёк ад люксембургскіх стайняў.
Атос запрасіў Д'Артаньяна рушыць услед за імі, і хоць юнак нічога не ведаў аб гэтай гульні, у якую ніколі не гуляў, ён пагадзіўся, не ведаючы, чым заняць свой час з 9 гадзін раніцы, якая тады ледзь пачыналася, да 12. Партос і Араміс ужо былі там і гулялі разам. Атос, які быў вельмі ўмелым ва ўсіх фізічных практыкаваннях, перайшоў разам з Д'Артаньянам на супрацьлеглы бок і кінуў ім выклік. Але пры першых жа намаганнях, якія ён распачаў, хоць і гуляў левай рукой, ён выявіў, што яго рана яшчэ занадта свежая, каб дазволіць яму такія гульні. Д'Артаньян застаўся, такім чынам, адзін, і паколькі ён заявіў, што занадта мала разумеў гэтай гульні, каб гуляць у яе па ўсіх правілах, яны працягвалі перакідваць мячы адзін аднаму. Але адзін з гэтых мячоў, пушчаны геркулесавай рукой Партоса, праляцеў так блізка ад твару Д'Артаньяна, што ён падумаў, што калі б мяч патрапіў у твар, то ён, верагодна, пазбавіўся б аўдыенцыі, бо не змог бы паўстаць перад каралём. Цяпер, калі ў яго гасконскім уяўленні ад гэтай публікі залежала яго далейшае жыццё, ён ветліва пакланіўся Арамісу і Партосу, заявіўшы, што не адновіць гульню, пакуль не будзе гатовы гуляць з імі на роўных, і заняў сваё месца сярод назіральнікаў. Да няшчасця для Д'Артаньяна, сярод гледачоў быў адзін з гвардзейцаў яго высокапрэасвяшчэнства, які, усё яшчэ раздражнёны паразай сваіх таварышаў, якая адбылася напярэдадні, паабяцаў сабе скарыстацца першай жа магчымасцю адпомсціць за гэта. Ён вырашыў, што такая магчымасць прадставілася, і звярнуўся да свайго суседа. Не дзіўна, што гэты малады чалавек баіцца гульнявых мячоў, бо ён, несумненна, вучань мушкецёраў. Д'Артаньян павярнуўся, як быццам яго ўкусіла змяя, і пільна паглядзеў на гвардзейца, які толькі што прамовіў гэту дзёрзкую прамову. Божа мой! Працягваў той, падкручваючы вусы. Глядзіце на мяне колькі хочаце, мой маленькі спадар. Я сказаў тое, што сказаў. А паколькі тое, што вы сказалі, занадта ясна, каб патрабаваць якіх-небудзь тлумачэнняў, ціха адказаў Д'Артаньян. Я прашу вас ісці за мной. І калі ж? Спытаў гвардзеец з тым жа насмешлівым выглядам. Неадкладна, калі дазволіце. І вы без сумневу ведаеце, хто я такі. Я зусім не ведаю, і гэта мяне не вельмі турбуе. Тут вы памыляецеся, таму што калі б вы ведалі маё імя, магчыма, вы не былі б такія настойлівыя. Як вас завуць? Бернажу, да вашых паслуг. Што ж, спадар Бернажу, спакойна сказаў Д'Артаньян. Я пачакаю вас каля дзвярэй. Ідзіце, пане, я пайду за вамі. Не спяшайцеся, пане, каб ніхто не заўважыў, што мы выходзім разам. Вы, напэўна, разумееце, што для нашага прадпрыемства кампанія перашкодзіць. Гэта праўда, сказаў гвардзеец, здзіўлены тым, што яго імя не зрабіла на маладога чалавека ўражання. На самай справе, імя Бернажу было вядома ўсяму свету, за выключэннем, мабыць, аднаго Д'Артаньяна, бо яно часцей за ўсё фігуравала ў штодзённых бойках, якія не маглі спыніць ніякія эдыкты кардынала. Партос і Араміс былі так захопленыя гульнёй, а Атос назіраў за імі з такой увагай, што яны нават не заўважылі, як выйшаў іх юны спадарожнік, які, як ён і сказаў гвардзейцу яго правялебнасці, спыніўся за дзвярыма. Але праз хвіліну салдат спусціўся ўніз. Так як Д'Артаньян не мог губляць часу з-за аўдыенцыі ў караля, прызначанай на поўдзень, ён агледзеўся па баках і, убачыўшы, што вуліца пустая, сказаў свайму суперніку. Сумленнае слова, вам пашанцавала, хоць вас і клічуць Бернажу, што вы маеце справу ўсяго толькі з вучнем мушкецёраў. Не звяртайце ўвагі, будзьце спакойныя, я зраблю ўсё, што ў маіх сілах. Будзьце напагатове. Але, сказаў той, каго Д'Артаньян такім чынам справакаваў, мне здаецца, што гэтае месца абрана няўдала, і што нам лепш было б размясціцца за абацтвам Сен-Жермен або ў Прэ-Аклэр. Тое, што вы кажаце, вельмі разумна, адказаў Д'Артаньян. Але, на жаль, у мяне вельмі мала вольнага часу. У мяне прызначана сустрэча роўна ў 12. Таму будзьце напагатове, пане, будзьце напагатове. Бернажу быў не з тых, каму можна было зрабіць такое запрашэнне двойчы. У той жа момант у яго руцэ бліснула шпага, і ён кінуўся на свайго суперніка, якога, улічваючы яго маладосць, спадзяваўся запалохаць. Але Д'Артаньян напярэдадні ўжо адбыў добрае вучнёўства.
Натхнёны перамогай, поўны надзей на будучую добразычлівасць, ён быў поўны рашучасці не адступаць ні на крок. Такім чынам, дзве шпагі скрыжаваліся ў самых дзяржальняў, і паколькі д'Артаньян стаяў цвёрда, яго праціўнік зрабіў крок назад. Але д'Артаньян скарыстаўся момантам, калі пры гэтым руху шпага Бернажу адхілілася ад лініі ўдару. Ён зрабіў выпад і ўдарыў суперніка па плячы. Д'Артаньян неадкладна адступіў на крок, але Бернажу закрычаў, што гэта дробязі, і, слепа кінуўшыся на яго, літаральна напароўся на шпагу д'Артаньяна. Тым не менш, так як ён не падаў і не прызнаваў сябе пераможаным, а толькі адступаў у бок асабняка спадара дэ ла Трэмуля, дзе служыў адзін з яго сваякоў, д'Артаньян, не маючы паняцця, наколькі небяспечная апошняя нанесеная ім суперніку рана, упарта яго ціснуў і, магчыма, прыкончыў бы. Аднак шум, які даносіўся з вуліцы, быў пачуты ў памяшканні, дзе гулялі ў мяч. Двое з сяброў гвардзейца, якія заўважылі, як іх сябар абмяняўся некалькімі словамі з д'Артаньянам, а затым выйшаў услед за ім, выхапіўшы шпагі, выбеглі з памяшкання і напалі на пераможцу. Але ў той жа момант Атос, Партос і Араміс, у сваю чаргу, з'явіліся на месцы бою і, накінуўшыся на двух гвардзейцаў, якія атакавалі іх маладога сябра, прымусілі нападнікаў павярнуцца да іх тварам. У гэты момант Бернажу ўпаў, і гвардзейцы, якіх аказалася двое супраць чатырох, паднялі крык: «На дапамогу! Асабняк дэ ла Трэмуля!» Пачуўшы гэтыя крыкі, усе, хто быў у доме, выбеглі і накінуліся на чатырох таварышаў, якія, у сваю чаргу, гучна закрычалі: «На дапамогу, мушкецёры!» Да гэтага закліку ўсе прыслухаліся, бо было вядома, што мушкецёры былі ворагамі кардынала, і іх любілі за нянавісць, якую яны сілкавалі да яго высокапрэасвяшчэнства. Такім чынам, салдаты іншых рот, акрамя тых, што належалі чырвонаму герцагу, як яго называў Араміс, часта прымалі ўдзел у гэтых сварках разам з каралеўскімі мушкецёрамі. З трох гвардзейцаў роты гаспадара дэ Засара, якія праходзілі міма, двое прыйшлі на дапамогу чатыром таварышам, у той час як апошні пабег дадому спадара дэ Трывіля з крыкам: «На дапамогу, мушкецёры! Спяшаемся на дапамогу!» Як звычайна, у доме Трывіля было поўна салдат з гэтай роты, якія паспяшаліся на дапамогу сваім таварышам. Сутычка стала ўсеагульнай, але сіла была на баку мушкецёраў. Гвардзейцы кардынала і людзі спадара дэ ла Трэмуля адступілі ў асабняк, дзверы якога яны зачынілі якраз своечасова, каб перашкодзіць сваім ворагам увайсці за імі. Што тычыцца параненага, то ён быў дастаўлены адразу ж і, як мы ўжо казалі, у вельмі цяжкім стане. Хваляванне сярод мушкецёраў і іх саюзнікаў дасягнула апагею, і яны нават пачалі падумваць, ці не падпаліць ім дом, каб пакараць слуг спадара дэ ла Трэмуля за дзёрзкасць напасці на каралеўскіх мушкецёраў. Прапанова была зроблена і прынята з энтузіязмам. Калі, на шчасце, прабіла 11 гадзін. Д'Артаньян і яго сябры памяталі аб сваёй аўдыенцыі, і так як яны вельмі шкадавалі б, што выпусцілі такую магчымасць, ім удалося супакоіць сваіх сяброў, якія абмежаваліся тым, што кінулі некалькі камянёў у вароты, але вароты апынуліся занадта моцнымі. Неўзабаве ім надакучыў гэты занятак. Акрамя таго, тыя, каго можна было лічыць кіраўнікамі прадпрыемства, аддзяліліся ад групы і накіраваліся да дома спадара дэ Трывіля, які чакаў іх, ужо апавешчаны аб новых беспарадках. «Хутчэй у Лувр!» – сказаў ён. «Не губляючы ні хвіліны, у Лувр! І давайце пастараемся ўбачыць караля перш, чым кардынал прыйдзе да яго. Мы апішам яму гэта як следства ўчорашняга здарэння, і тады ўсё будзе добра». Спадар дэ Трывіль у суправаджэнні чатырох маладых людзей накіраваўся ў Лувр, але, да вялікага здзіўлення капітана мушкецёраў, яму паведамілі, што кароль адправіўся на паляванне на аленяў у Сен-Жэрмэнскі лес. Спадар дэ Трывіль запатрабаваў, каб гэтую вестку паўтарылі яму двойчы, і з кожным разам яго спадарожнікі бачылі, як яго лоб станавіўся ўсё цямней. «Ці меў намер яго вялікасць, – спытаў ён, – зладзіць учора гэтае паляванне?» «Не, ваша правасхадзіцельства», – адказаў камердынер. «Сёння раніцай прыходзіў гаспадар паляўнічых сабак і паведаміў яму, што ён падстрэліў аленя. Спачатку кароль адказаў, што не паедзе,
але пасля абеду не змог выстаяць перад сваёй любоўю да палявання і адправіўся ў шлях. А кароль бачыў кардынала? Спытаў спадар дэ Трывіль. Па ўсёй верагоднасці так, адказаў камердынер. Таму што сёння раніцай я бачыў коней, запрэчаных у карэту яго высокапрэасвяшчэнства. І калі я спытаў, куды ён накіроўваецца, мне адказалі: у Сен-Жермен. Ён ужо апярэдзіў нас, сказаў спадар дэ Трывіль. Спадары, я ўбачуся з каралём сёння ўвечары, але што тычыцца вас, то я не раю вам рызыкаваць. Гэты савет быў занадта разумным і да таго ж сыходзіў ад чалавека, які занадта добра ведаў караля, каб дазволіць 4 маладым людзям аспрэчваць яго. Спадар дэ Трывіль параіў ім вярнуцца дадому і чакаць навін. Увайшоўшы ў свой дом, спадар дэ Трывіль палічыў за лепшае першым падаць скаргу. Ён паслаў аднаго з сваіх слуг гаспадара дэ ла Трэмуіля з лістом, у якім маліў яго выгнаць гвардзейцаў кардынала з яго дома і зрабіць вымову яго людзям за іх дзёрзкую вылазку супраць каралеўскіх мушкецёраў. Але спадар дэ ла Трэмуіль, ужо наладжана прадузята сваім пераяносцам, сваяком якога, як мы ўжо ведаем, быў Бернажу, адказаў, што ні дэ Трывілю, ні мушкецёрам скардзіцца няма на што, а, наадварот, скардзіцца трэба яму, на чыіх людзей напалі мушкецёры і чый дом яны спрабавалі спаліць. Цяпер, калі спрэчка паміж гэтымі двума дваранамі магла сцягнуцца надоўга, і кожны з іх, натуральна, станавіўся ўсё цвярдзей у сваім меркаванні, спадар дэ Трывіль прыдумаў спосаб, які мог бы ціха спыніць яе, і ён сам адправіўся да спадара дэ ла Трэмуіля. Двое дваран ветліва павіталі адзін аднаго, таму што, калі паміж імі і не было сяброўства, то, прынамсі, была павага. Абодва яны былі людзьмі адважнымі і высакароднымі, а паколькі спадар дэ ла Трэмуіль быў пратэстантам і рэдка бачыўся з каралём, а значыць не належаў ні да якой партыі, ён увогуле не выяўляў ніякіх прадузятасцяў у сваіх грамадзянскіх адносінах. Аднак гэтым разам ягоны зварот, хоць і ветлівы, быў халаднейшы за звычайны. «Спадар дэ ла Трэмуіль», — сказаў спадар дэ Трывіль, — «нам здаецца, што ў кожнага з нас ёсць прычыны скардзіцца адзін на аднаго, і я прыйшоў, каб паспрабаваць растлумачыць гэтую справу». «Я не пярэчу», — адказаў спадар дэ ла Трэмуіль, «але папярэджваю вас, што я добра інфармаваны, і ва ўсім вінаватыя вашыя мушкецёры». «Вы занадта справядлівы і разважлівы чалавек, спадар», — сказаў Трывіль, «каб не прыняць прапанову, якую я збіраюся вам зрабіць». «Кажыце, спадар, я слухаю». «Як пажывае спадар Бернажу, сваяк вашага збраяносца?» «Што вы, спадар, ён сапраўды вельмі хворы. У дадатак да ранення шпагай у руку, якое не ўяўляе небяспекі, ён атрымаў яшчэ адно раненне ў лёгкае, пра якое доктар кажа дрэнныя рэчы. Але ці застаўся паранены ў здаровым розуме? Так. Ён можа размаўляць? З цяжкасцю, але так, ён можа гаварыць. Што ж, спадар, хадзем да яго. Давайце заклінаць яго імем Бога, перад якім ён, магчыма, павінен паўстаць, казаць праўду. Я буду лічыць яго суддзёй у яго ўласнай справе, спадар, і паверую таму, што ён скажа». Спадар дэ ла Трэмуіль на імгненне задумаўся. Затым, паколькі цяжка было прыдумаць больш разумную прапанову, ён згадзіўся. Абодва спусціліся ў пакой, дзе ляжаў паранены. Апошні, убачыўшы двух высакародных спадароў, якія прыйшлі наведаць яго, паспрабаваў прыпадняцца на ложку, але быў занадта слабы і, знясілены гэтым высілкам, зноў упаў амаль без пачуццяў. Спадар дэ ла Трэмуіль падышоў да яго і прымусіў удыхнуць трохі солі, якая вярнула яго да жыцця. Тады спадар дэ Трывіль, не жадаючы, каб хтосьці падумаў, што ён аказаў уплыў на параненага, папрасіў спадара дэ ла Трэмуіля дапытаць яго асабіста. Здарылася тое, што прадбачыў спадар дэ Трывіль. Апынуўшыся паміж жыццём і смерцю, Бернажу ні на секунду не задумваўся пра тое, каб схаваць праўду, і апісаў двум дваранам усё ў дакладнасці так, як яно адбывалася. Гэта было ўсё, чаго хацеў спадар дэ Трывіль. Ён пажадаў Бернажу хутчэйшага выздараўлення, развітаўся з спадаром дэ ла Трэмуілем, вярнуўся ў свой дом і неадкладна апавясціў 4 сяброў, што чакае іх да абеду. У спадара дэ Трывіля збіралася добрая кампанія, хоць і цалкам антыкардыналісцкая. Таму лёгка зразумець,
што размова на працягу ўсёй вячэры ішла аб 2 ударах, якія атрымалі гвардзейцы яго высокапрэасвяшчэнства. Так як Д'Артаньян быў героем гэтых 2 бітваў, то на яго і абрынуліся ўсе віншаванні, якія Атос, Партос і Араміс саступілі яму не толькі як добрыя таварышы, але і як людзі, якім так часта выпадала іх чарга, што яны цалкам маглі аддаць юнаку належнае. Каля 6 гадзін спадар дэ Трэвіль абвясціў, што пара адпраўляцца ў Лур, але паколькі гадзіна аўдыенцыі, прызначаная яго вялікасцю, мінула, замест таго, каб увайсці праз заднюю лесвіцу, ён разам з 4 маладымі людзьмі размясціўся ў вестыбюле. Кароль яшчэ не вярнуўся з палявання. Нашы маладыя людзі прачакалі яго паўгадзіны ў натоўпе прыдворных, калі ўсе дзверы расчыніліся і абвясцілі аб прыбыцці яго вялікасці. Пачуўшы гэтае абвяшчэнне, Д'Артаньян адчуў, што дрыжыць да мозгу касцей. Маючы адбыцца імгненне, па ўсёй верагоднасці, павінна было вырашыць усё яго далейшае жыццё. Таму яго вочы былі з нейкай пакутай скіраваныя на дзверы, праз якую павінен быў увайсці кароль. З'явіўся Людовік XIII. Ён ішоў хуткай хадой. На ім быў пакрыты пылам паляўнічы касцюм, вялікія боты, у руцэ ён трымаў дубец. З першага погляду Д'Артаньян вырашыў, што ў караля дрэнны настрой. Гэты стан, які быў прыкметны ў яго вялікасці, не перашкаджаў прыдворным расступацца на яго шляху. У каралеўскіх прыёмных лепш, калі на цябе паглядзяць злосным позіркам, чым калі не паглядзяць навогул. Таму 3 мушкецёры, не вагаючыся, зрабілі крок наперад. Д'Артаньян, наадварот, заставаўся схаваным за імі. Але хоць кароль асабіста ведаў Атоса, Партоса і Араміса, ён прайшоў міма іх, не прамовіўшы ні слова і нават не зірнуўшы ў іх бок, як быццам ніколі раней іх не бачыў. Што тычыцца Д'Артаньяна, то ён застаўся незаўважаным. Калі погляд караля ўпаў на дэ Трэвіля, ён вытрымаў яго з такой цвёрдасцю, што кароль апусціў вочы, пасля чаго яго вялікасць, бурчучы, адышоў у свае пакоі. «Справы ідуць дрэнна», — сказаў Атос, усміхаючыся. «І гэтым разам нас не вырабяць у кавалеры ордэна». «Пачакайце тут 10 хвілін», — сказаў спадар дэ Трэвіль. «І калі па заканчэнні 10 хвілін вы не ўбачыце, што я выходжу, вяртайцеся да мяне дадому, таму што вам бескарысна будзе чакаць мяне даўжэй». 4 маладых людзей прачакалі 10 хвілін, чвэрць гадзіны, 20 хвілін і, бачачы, што спадар дэ Трэвіль не вяртаецца, сышлі, не ведаючы, што павінна адбыцца. Спадар дэ Трэвіль смела ўвайшоў у кабінет караля і заспеў яго вялікасць у вельмі дрэнным настроі. Той сядзеў у крэсле і пастукваў сябе па боце дзяржальняй дубца. Аднак гэта не перашкодзіла Трэвілю з найвялікшай стрыманасцю даведацца пра здароўе яго вялікасці. «Дрэнна, пане, дрэнна», — адказаў кароль. «Мне сумна». На самай справе, гэта была самая вялікая скарга Людовіка XIII, які часам падводзіў каго-небудзь з сваіх прыдворных да акна і казаў: «Пане, давайце пасумуем разам». «Як? Ваша вялікасці сумна? Хіба вы сёння не нацешыся паляваннем?» «Сапраўды, якое задавальненне, спадар дэ Трэвіль! Сумленнае слова, усё ідзе прахам, і я не ведаю, ці прычына ў дзічыне, якая не пакідае слядоў, або ў сабаках, у якіх няма нюху. Мы задумалі паляванне на аленя ў 10 гадзіне. Мы гналіся за ім 6 гадзін, і калі ён быў ужо блізкі да таго, каб быць злоўленым, калі Сен-Сімон ужо паднёс свой рог да рота, каб пратрубіць перамогу, уся зграя ўчула неправільны запах і пусцілася ў пагоню з самцом, які быў на 2 гады старэйшы. З такім адчуваннем паху мне давядзецца адмовіцца ад палявання з сабакамі, які адмовіўся ад сакалінага палявання. Ах, я няшчасны кароль, спадар дэ Трэвіль. У мяне быў толькі адзін сокал, і ён памёр пазаўчора. Сапраўды, пане, я цалкам разумею ваша расчараванне. Гэта вялікае няшчасце, але я думаю, што ў вас яшчэ шмат сокалаў, перапёлачнікаў і іншых паляўнічых птушак. І няма чалавека, які мог бы іх навучыць. Паляўнічыя сокалам прыходзіць у заняпад. Я не ведаю нікога, акрамя сябе, хто быў бы знаёмы з высакародным мастацтвам сакалінага палявання. Пасля мяне ўсё гэта скончыцца, і людзі будуць паляваць з дапамогай капканаў, сілкоў і пастак. Калі б у мяне быў час займацца з вучнямі,
Але кардынал заўсёды побач. Ён не дае мне ні хвіліны спакою. Ён распавядае мне пра Іспанію, ён распавядае мне пра Аўстрыю, ён распавядае мне пра Англію. Ах, па просьбе кардынала, спадар де Тревіль, я злы на вас. Гэта быў той момант, якога спадар де Тревіль чакаў ад караля. Ён ведаў караля з даўніх часоў і разумеў, што ўсе гэтыя скаргі былі ўсяго толькі прадмовай, свайго роду ўзбуджэннем, каб падбадзёрыць сябе, і што цяпер Луі, нарэшце, дайшоў да сутнасці. І чым жа я, на няшчасце, выклікаў незадавальнення вашай вялікасці? Спытаў спадар де Тревіль, малюючы глыбокае здзіўленне. Ці вы выконваеце свае абавязкі, пане? Працягваў кароль, не адказваючы прама на пытанне де Тревіля. Хіба для таго я прызначаю вас капітанам маіх мушкецёраў, каб яны забілі чалавека, паднялі на ногі цэлы квартал і паспрабавалі падпаліць Парыж, а вы і слова не сказалі. Але ўсё ж, працягваў кароль, несумненна, мая паспешнасць несправядліва абвінавачвае вас. Несумненна, бунтаўнікі ў турме, і вы прыйшлі сказаць мне, што правасуддзе перамагло. Пане, спакойна адказаў спадар де Тревіль, наадварот, я прыйшоў запатрабаваць гэтага ад вас. І супраць каго ж? Усклікнуў кароль. Супраць паклёпнікаў, сказаў спадар де Тревіль. Ах, гэта нешта новенькае, адказаў кароль. Ці не скажаце вы мне, што вашыя 3 праклятыя мушкецёры, Атос, Партос і Араміс, і ваш юак з Біарана не накінуліся, падобна столькім фурыям, на беднага Бернажу і не абышліся з ім так жорстка, што, верагодна, да гэтага часу ён ужо мёртвы? Ці не скажаце вы мне, што яны не аблажылі асабняк герцага де ла Трэмуіля і не спрабавалі яго спаліць? Гэта, магчыма, не было б вялікім няшчасцем падчас вайны, улічваючы, што гэта нішто іншае, як гняздо гугенотаў. Але ў мірны час гэта жудасны прыклад. Скажыце мне цяпер, ці можаце вы ўсё гэта адмаўляць? І хто ж распавёў вам гэтую выдатную гісторыю, пане? Ціха спытаў Тревіль. Хто распавёў мне гэтую выдатную гісторыю, спадар де Тревіль? Хто ж, як не ён, той, хто не спіць, пакуль я сплю, працуе, пакуль я збаўляюся, кірае ўсім у сябе дома і за мяжой, у Францыі і ў Еўропе. Ваша вялікасць, верагодна, мае на ўвазе Бога, сказаў спадар де Тревіль. Бо я не ведаю нікога, акрамя Бога, хто быў бы настолькі вышэй вашай вялікасці. Не, спадар, я кажу пра апору дзяржавы, пра майго адзінага слугу, пра майго адзінага сябра, пра кардынала. Яго парасвяшчэнства – гэта не яго святасць, пане. Што вы хочаце гэтым сказаць, спадар? Што непагрэшны толькі папа рымскі, і што бязгрэшнасць не распаўсюджваецца на кардыналаў. Вы хочаце сказаць, што ён падманвае мяне? Вы хочаце сказаць, што ён здраджвае мяне? Значыць, вы абвінавачваеце яго? Ну ўжо, кажыце, прызнайце адкрыта, вы абвінавачваеце яго. Не, пане, але я кажу, што ён падманвае сам сябе. Я кажу, што ён дрэнна інфармаваны. Я сцвярджаю, што неабдумана абвінаваціў мушкецёраў вашай вялікасці, да якіх ён несправядлівы, і што ён атрымаў інфармацыю не з надзейных крыніц. Гэта абвінавачванне сыходзіць ад самого спадара де ла Трэмуіля. Што вы на гэта скажаце? Я мог бы адказаць, пане, што ён занадта глыбока зацікаўлены ў гэтым пытанні, каб быць бесстароннім сведкам. Але, пане, я ведаю герцага як двараніна шляхетнай крыві і перадаю гэтую справу яму, але пры адной умове, пане. Якой? Пры умове, што ваша вялікасць запросіць яго сюды, дапытае яго асабіста, сам-насам, без сведак, і што я ўбачуся з вашай вялікасцю, як толькі вы сустрэнецеся з герцагам. Што ж тады? Вы звяжаце сябе? Усклікнуў кароль. Тым, што скажа спадар де ла Трэмуіль? Так, пане. Вы прымеце яго рашэнне? Несумненна. І вы пагодзіцеся на кампенсацыю, якую ён можа запатрабаваць? Безумоўна. Лашанэ, сказаў кароль. Лашанэ. На кліч увайшоў асабісты камердынер Людовіка XIII, які ніколі не адыходзіў ад дзвярэй. Лашанэ, сказаў Луі, неадкладна пашліце каго-небудзь знайсці спадара де ла Трэмуіля. Я хачу пагаварыць з ім сёння ўвечары. Ваша вялікасць, вы даеце мне слова, што нікога не ўбачыце паміж спадаром де ла Трэмуілем і мной? Нікога, клянуся гонарам караля. Значыць, заўтра, пане. Заўтра, спадар. У якой гадзіне ваша вялікасць? У любы зручны для вас час. Але, прыходзячы занадта рана, я баюся абудзіць вашу вялікасць. Абудзіце мяне?
Як вы думаеце, я калі-небудзь сплю? Я больш не сплю, пане. Я часам бачу сны, вось і ўсё. Таму прыходзьце, калі захочаце. Напрыклад, о 7 гадзіне. Але беражыцеся, калі вы і вашыя мушкецёры вінаваты. Калі мае мушкецёры вінаватыя, пане, вінаватыя будуць перададзеныя ў рукі вашай вялікасці, якая распарадзіцца імі па сваім меркаванні. Ваша вялікасць патрабуе чаго-небудзь яшчэ? Кажыце, я гатовы слухацца. Не, спадар, не. Нездарма мяне называюць Людовікам справядлівым. Значыць, заўтра, спадар, заўтра. А да таго часу хай захоўвае Бог вашую вялікасць. Як бы дрэнна не спаў кароль, спадар де Трывіль спаў яшчэ горш. Ён загадаў сваім 3 мушкецёрам і іх спадарожніку з'явіцца да яго а палове 7 раніцы. Ён узяў іх з сабой, нічога не кажучы і не абяцаючы, і не хаваючы ад іх, што іх поспех і нават яго ўласны залежыць ад таго, як выпадуць косткі. Падышоўшы да падножжа бакавой лесвіцы, ён папрасіў іх пачакаць. Калі кароль усё яшчэ будзе нездаволены імі, яны сыдуць незаўважанымі. Калі кароль пагадзіцца сустрэцца з імі, іх тая будзе толькі паклікаць. Увайшоўшы ў асабістую прыёмную караля, спадар де Трывіль застаў Лашанэ, які паведаміў яму, што напярэдадні вечарам яны не змаглі спець спадара де ла Трэмуіля ў яго доме, што ён вярнуўся занадта позна, каб з'явіцца ў Лувр, што ён прыбыў толькі ў гэты момант і што ў гэты самы час ён быў з каралём. Гэтая акалічнасць вельмі ўзрадавала спадара де Трывіля, паколькі ён пераканаўся, што ніякія староннія намёкі не могуць перакрасціся паміж паказаннямі спадара де ла Трэмуіля і ім самім. Сапраўды, не прайшло 10 хвілін, як дзверы каралеўскага кабінета адчыніліся, і спадар де Трывіль убачыў, як выходзіць спадар де ла Трэмуіль. Герцаг падышоў прама да яго і сказаў: «Спадар де Трывіль, яго вялікасць толькі што паслаў за мной, каб даведацца пра абставіны, якія адбыліся ўчора ў маім доме. Я сказаў яму праўду. Гэта значыць, што ва ўсім вінаватыя мае слугі, і што я быў гатовы прынесці вам свае прабачэнні. Паколькі мне пашчасціла сустрэцца з вамі, я прашу вас прыняць іх і заўсёды лічыць мяне адным з сваіх сяброў». «Спадар герцаг», — сказаў спадар де Трывіль, «я быў настолькі ўпэўнены ў вашай адданасці, што не меў патрэбы ні ў кім іншым у якасці абаронцы перад яго вялікасцю, акрамя вас. Я бачу, што не памыліўся, і дзякую вам за тое, што ў Францыі ўсё яшчэ ёсць адзін чалавек, пра якога можна без расчаравання сказаць тое, што я сказаў пра вас». «Гэта добра сказана», — усклікнуў кароль, які чуў усе гэтыя кампліменты праз адчыненыя дзверы. «Толькі скажы яму, Трывіль, што паколькі ён хоча лічыцца тваім сябрам, я таксама хацеў бы стаць яго сябрам, але ён грэбуе мной. Прайшло амаль 3 гады з таго часу, як я бачыў яго, і што я ніколі яго не ўбачу, пакуль не пашлю за ім. Перадай яму гэтае ўсё ад мяне, таму што кароль не можа казаць пра такія рэчы сам». «Дзякую, ваша вялікасць, дзякую», — сказаў герцаг. «Але ваша вялікасць можа быць упэўненая, што не тыя, я не кажу пра спадара де Трывіля, каго ваша вялікасць бачыць любы час сутак, больш за ўсё адданыя вам». «Ах, вы чулі, што я сказаў? Тым лепш, герцаг, тым лепш», — сказаў кароль, накіроўваючыся да дзвярэй. «Ах, гэта ты, Трывіль, дзе твае мушкецёры? Я яшчэ пазаўчора загадаў вам прывесці іх з сабой. Чаму вы гэтага не зрабілі?» «Яны ўнізе, пане, і з вашага дазволу Лашанэ загадае ім падняцца». «Так, так, хай падымуцца неадкладна. Ужо амаль 8 гадзін, а ў 9 я чакаю гасцей. Ідзіце, спадар герцаг, і вяртайцеся часцей. Уваходзьце, Трывіль». Герцаг аддаў гонар і пайшоў. У той момант, калі ён адчыніў дзверы, на верхняй пляцоўцы лесвіцы з'явіліся 3 мушкецёры і д'Артаньян у суправаджэнні Лашанэ. «Уваходзьце, мае храбрацы», — сказаў кароль. «Уваходзьце, я збіраюся вас адчытаць». Мушкецёры, кланяючыся, рушылі наперад. Д'Артаньян ішоў за імі па пятах. «Што за чартаўшчына?» — працягваў кароль. «Вы чацвёра за 2 дні вывелі са строю 7 гвардзейцаў яго высокапреасвяшчэнства. Гэта занадта шмат, спадарства, занадта шмат. Калі вы будзеце працягваць у тым жа духу, яго высокапреасвяшчэнства будзе вымушаны замяніць склад сваёй роты праз 3 тыдні, а я увесці ў дзеянне ўказы ва ўсёй іх строгасці. Па адным ад выпадку да выпадку я не кажу пра многае, але 7 за 2 дні, паўтараю, гэта занадта шмат, гэта ўжо занадта шмат. Таму ваша вялікасць бачыць, што яны цалкам раскаяліся і прыйшлі, каб прынесці вам свае прабачэнні». «Цалкам раскаяліся? Хм», — сказаў кароль.
Я не давяраю іх крывадушным асобам, асабліва таму гасконскаму твару. Падыдзіце сюды, спадар. Д'Артаньян, які зразумеў, што гэты камплімент адрасаваны яму, падышоў да Луі з самым сумным выглядам. Але вы ж казалі мне, што ён быў маладым чалавекам. Гэта ж хлопчык, Трэвіль, зусім хлопчык. Вы хочаце сказаць, што гэта ён нанёс той страшны жорсткі ўдар жусаку і тыя два такія ж выдатныя ўдары бернажу? Сапраўды так, сказаў Атос, не лічачы таго, што калі б ён не вызваліў мяне з рук каюзака, я не меў бы цяпер гонару засведчыць сваю глыбокую пашану вашай вялікасці. Ды ён сапраўдны д'ябал, гэты біярнец. Д'ябал, спадар де Трэвіль, як сказаў бы кароль, мой бацька. Але пры такой працы даводзіцца рэзаць шмат камзолаў і ламаць шмат шпаг, бо гасконцы заўсёды былі бедныя, ці не так? Пане, я магу сцвярджаць, што да гэтага часу яны не выявілі ў сваіх гарах залатых капальняў, хоць Гасподзь абавязаны ім гэтым цудам ва ўзнагароду за тое, што яны падтрымалі дамаганні караля, вашага бацькі. Гэта значыць, што гасконцы зрабілі каралём мяне самога, паколькі я сын свайго бацькі, ці не так, Трэвіль? Што ж, на шчасце я не пярэчу супраць гэтага. Лашанэ, ідзі і паглядзі, ці не знойдзеш ты, абшарыўшы ўсе мае кішэні, 40 пістоляў. І калі знойдзеш, прынясі іх мне. А цяпер, малады чалавек, паклаўшы руку на сэрца, скажы, як усё гэта адбылося. Д'Артаньян распавёў аб прыгодзе папярэдняга дня ва ўсіх падрабязнасцях. Як, не ў сілах заснуць ад радасці, якую ён адчуваў у чаканні сустрэчы з яго вялікасцю, ён адправіўся да сваіх 3 сяброў за 3 гадзіны да прызначанай аўдыенцыі. Як яны разам адправіліся на пляцоўку для гульні ў мяч, і як за праяўленага ім страху атрымаць мячом у твар, над ім кпіў бернажу, які ледзь не паплаціўся за сваю насмешку жыццём. І як спадар де ла Трэмуэль, які не меў да гэтага ніякага дачынення, ледзь не страціў свой асабняк. Усё гэта вельмі добра, прамармытаў кароль. Так, гэта менавіта тая справаздача, якую герцаг даў мне пра гэтую справу. Бедны кардынал, 7 чалавек за 2 дні, і гэта былі яго лепшыя людзі. Але гэта цалкам дастаткова, спадары. Прашу вас, зразумейце, гэтага дастаткова. Вы адпомсцілі за вуліцу Феру і нават перасягнулі яе. Вы павінныя быць задаволеныя. Калі вашая вялікасць лічыць так, сказаў Трэвіль, то і мы так лічым. Так, я рады, дадаў кароль, узяўшы ў лашынэ прыгаршчу золата і ўклаўшы яе ў руку д'Артаньяна. Вось, сказаў ён, доказ маго задавальнення. У тую эпоху не панавалі ўяўленні аб гонары, які ў нашыя дні ў модзе. Дваранін атрымліваў грошы ад караля з рук у рукі і не адчуваў ні найменшага прыніжэння. Д'Артаньян, без усялякіх зразот сумнення, паклаў свае 40 пістоляў у кішэню, наадварот, горача падзякаваўшы яго вялікасці. Ну вось, сказаў кароль, зірнуўшы на гадзіннік. Цяпер, паколькі ўжо 8:30, вы можаце адысці, бо, як я вам ужо казаў, я чакаю сяго таго да 9. Дзякуй за вашу адданасць, спадарства. Я магу і далей спадзявацца на гэта, ці не так? Ваша вялікасць! У адзін голас усклікнулі 4 спадарожнікаў. Мы б дазволілі рассячы сябе на кавалкі на службе ў вашай вялікасці. Добра, добра, але заставайцеся цэлымі, так будзе лепш і будзе больш карысна мне. Трэвіль, дадаў кароль напаўголасу, калі астатнія адышлі. Паколькі ў вас няма месца ў мушкецёрах, і акрамя таго, мы вырашылі, што перад паступленнем у гэты корпус неабходна прайсці службу ў іншым месцы, змясіць гэтага маладога чалавека ў атрад гвардзейцаў спадара Дэзасара, вашага зяця. Ах, божа мой, Трэвіль, я захадзя атрымліваю асалоду ад выразу твару кардынала. Ён будзе ў лютасці, але мне ўсё роўна, я раблю правільна. Кароль махнуў рукой Трэвілю, які пакінуў яго і далучыўся да мушкецёраў, якіх ён застаў з д'Артаньянам за падзелам 40 пістоляў. Кардынал, як і сказаў яго вялікасць, быў сапраўды ў лютасці. Настолькі ў лютасці, што на працягу 8 дзён не падыходзіў да гульнявога стала караля. Гэта не перашкаджала каралю быць ім настолькі ветлівым, наколькі гэта было магчыма, каб пры кожнай сустрэчы пытацца самым ветлівым тонам. Ну, спадар кардынал, як пажываюць ваш бедны жусак і бедны бернажу?